Дотык Божай міласэрнасці. Жыццё, сведчанне, вера. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння я вітаю вас у перадачы «Дотык Божай міласэрнасці». Ведаеце, не ўсе людзі рашаюцца на тое, каб прыйсці і скласці сваё сведчанне. Не ўсе могуць адкрыцца перад вялікім светам, бо гэта заўсёды штосьці асабістае, штосьці вельмі кранальнае, штосьці, што складае гісторыю жыцця чалавека, яго лёс. Таму не так часта, на жаль, у гэтай студыі бываюць людзі менавіта ў гэтай рубрыцы. Але сёння у нас менавіта такі госць, які мае смеласць распавядаць пра сябе, дзяліцца сваім сведчаннем веры. Гэтага чалавека ведаюць многія. Хтосьці сустракаў яго ў грэка-каталіцкай царкве або касцёле, іншыя хадзілі з ім у пілігрымкі. Нехта сустракаўся на фэстах. Ну а мы на Радыё Марыя пазнаёміліся з Цігранам Латашавым і падыяканам грэка-каталіцкай царквы, калі ён прыйшоў да нас рабіць перадачу «Скарбы касцёла». І вельмі, дарэчы, цікава падрыхтаваў новыя выпускі. Але насамрэч Цігран стаў сябрам Радыё Марыя ўжо даўно, бо першая перадача з яго ўдзелам выйшла дзесьці каля 4 год таму. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечны амэн. І зноў рады прывітаць вас у студыі, Цігран. Узаемна. Вось, стасуючыся паміж запісамі перадач, я асабіста даведавалася вашу гісторыю, тым, чым вы дзяліліся. Кожнага чалавека пан Бог вядзе сваім шляхам, але не заўсёды ён просты, не заўсёды ён прамы, не такі, як нам у галаве малюецца нейкі план, і мы пакрокава, паступова ім ідзём. Часам узнікаюць перашкоды. Не ўсе глядзелі першую перадачу з вамі. Давайце проста троху нагадаем, як склалася ваше жыццё ад самага пачатку і якім быў гэты ваш шлях менавіта да пана Бога. Па-першае, я вітаю нашых радыёслухачоў, якія будуць слухаць нас і слухаюць. На пачатку я б хацеў бы сказаць, што заўсёды, калі я расказваю сваё сведчанне, гэта бывае адносна часта ў розных пілігрымках, у розных акцыях, я заўсёды кажу, што я расказваю сваё сведчанне, адкрываюся не для таго, каб мяне пажалелі ці сказалі, які бедны хлопчык і гэтак далей. Мая задача паказаць, наколькі Бог, ён вядзе сваіх людзей. Ён выбірае людзей, і ён аберагае іх, і ён ім дапамагае. Таму што шмат у нашым жыцці прыходзіць розных расчараванняў, апускаюцца рукі, але маё сведчанне я хачу, каб служыла таму, каб мы ніколі у нашым жыцці не здаваліся, што б у нас не адбывалася. Мой лёс, ён пачаўся у 1993 годзе у сонечным Ереване. Я нарадзіўся ў Арменіі. Вось. Мая мама, яна з'яўлялася беларускай, яна паляцела ў Арменію і там мяне нарадзіла. По майму нараджэнню яна адразу ж падпісала бумагу на адказ ад мяне, што яна не гатова мяне далей са мною жыць, са мною быць, і сышла з гэтага радзільнага дому. І я заўсёды расказваю такі момант, што я веру ў тое, што калі моя мама падпісвала гэты дакумент, то сам пан Бог, ён падпісаў свой дакумент, што ён бярэ мяне на сваё усынаўленне. І так і атрымалася далей па маім жыцці. Першых 4 гады атрымліваецца, што я пражыў у дзіцячым доме у Ереване. Вось. І знаходзячыся там, мяне ніхто не браў да сябе ў сям'ю. Там я знаходзіўся 4 гады.
Адразу па маім нараджэнні моя мама, яна патэлефанавала ў Беларусь, тому што там у яе засталіся родзічы, у яе засталася там свая мама, моя бабуля, там засталася яе сястра, моя цёця. Вось. І скажу, што таксама там засталіся яе двое дзяцей, яна таксама іх пакінула. Мой старэйшы брат і моя старэйшая сястра. Мою старэйшую сястру не пакінула цёця, яна забрала яе да сябе дадому, а майго брата выхоўваў бацька з бабуляй, яго бацька. У нас усіх розныя бацькі. І вось, калі я нарадзіўся, мама патэлефанавала ў Беларусь і сказала маей бабулі, сваёй маме і сваёй цёце, што я нарадзіла вам внука, я нарадзіла вам племянніка, таму прылетайце і забірайце яго. І дарослыя людзі, якія слухаюць радыё, яны разумеюць, што ў 93 год гэта быў непросты год, было вельмі складана з фінансамі. Так. Межы ўтварыліся. І ўтварыліся межы, і все было дорага, і ў людзей не было такіх фінансаў. І таму моя цёця, яна не магла мяне адразу ж забраць з маёй бабуляй, і такім чынам я праляжаў там у дзіцячым доме 4 гады. Моя мама пакінула нумар тэлефона ў Беларусь у гэтым дзіцячым доме, і калі адбылася аднойчы адна гісторыя, адбылося так, што выхавацелька гэтага дзіцячага дому дазналася, што мяне збіраюцца аддаць у Европу. Было невядома, ці на нейкія злыя справы, ці проста на ўсынаўленне, але яна вырашыла патэлефанаваць по этому нумару в Беларусі, сказаць, што калі вы не заберете свайго дзіцёнка, то яго аддадуць у Европу. Это былі такія часы, 90-е гады, невядома для чаго і куды мяне збіраліся аддаваць. І скажу адразу, што уся моя сям'я, яна атэістычная. Ніхто не маліўся да пана Бога, ніхто не звяртаўся да яго, але пан Бог усё роўна рабіў сваю справу. Атрымалася, што сама ў гэты час да маёй цёці патэлефанаваў яе знаёмы сябар армянін, які жыў у Брэсце і выкладаў у дзяржаўным універсітэце імя Пушкіна. Ён быў там прафесарам, і ён патэлефанаваў ёй і папрасіў дапамогу з жыллём. Таму што так атрымалася, што яму не было дзе жыць. Апошні месяц перад Арменіяй ён злятаў, і яна знайшла яму жыллё, і ён сказаў, чым я магу табе быць удзячным. І яна сказала, што у мяне ў Арменіі ёсць мой племяннік, вось ён у дзіцячым доме, і яго хочуць штосьці з ім незразумелае зрабіць, дапамажы, калі ласка, яго забраць. І ён за тое, што яна зрабіла такое добро, ён проста набыў білеты ў Арменію, вось, і прыляцелі яны разам у Ереван і пайшлі ў дзіцячы дом. У дзіцячым доме, канешне, мяне аддаваць адразу ж не захацелі, таму што ўжо было дамоўлена дзесьці там з Еўропай. І атрымалася так, што яны паднялі журналістаў проста, і мяне, можна сказаць, сілаю вывезлі з таго дзіцячага дому. Вось. Поўнасцю я выехаў амаль што без дакументаў. У мяне нават да сённяшняга дня няма пасведчання аб нараджэнні. У мяне ёсць толькі спраўка аб нараджэнні, якая была ўжо выдадзена ў Брэсце. Моя мама і моя цёця, яны з Бресту прыехалі, вось, у Арменію. І такім чынам я трапіў у Беларусь. І ў Беларусі пачаўся такі новае развіццё майго лёсу. Як я ўжо сказал, моя сям'я была атэісты, моя цёця, яна не хадзіла ў царкву. І атрымалася так, што мы жылі ў раёне Кавалёўкі ў Брэсце, і насупраць амаль нашага дому будавалася праваслаўная царква. І я ніколі не разумеў, чаму мне заўсёды туды цягнула. Я заўсёды хацеў туды трапіць. І я гуляў каля царквы, і аднойчы я туды зайшоў. І яшчэ адбывалася будаўніцтва, але ўжо праходзілі службы, літургіі, і я пабачыў там ікону. І на іконе быў Езус, які церпячы, які знаходзіцца ў цярновым вянку. Думаю, што гэта быў вялікі пост. І я падышоў да нейкіх людзей, якія там працавалі, і спытаў, а чаму ты Езус так, вось, ён
страдае. І, канешне, гэтыя звычайныя людзі не змаглі мне адказаць, чаму так адбываецца, сказалі, звярніцесь да святара. Я не разумеў, хто такі святар, і проста сышоў адтуль. Але вось гэтае аблічча, оно мне захавалася ўжо на ўсё жыццё. Колькі год вам было прыкладна? Гэта мне было прыкладна ўжо 6 год. 6 год. То есть з 4 я год ужо жыў у горадзе Брэсце у цёці. Моя цёця, яна, канешне, зрабіла гераічны паступак, таму што сама яна жыла ў двухпакаёвай кватэры. Яна васпітывала свайго сына ў гэтай двухпакаёвай кватэры, сваю дачку, маю сястру і таксама забрала мяне. Мы жылі вельмі сціпла, але дружна. Вось. І праз гэтую царкву это была такая першая сустрэча, можна сказаць, з Езусам, хаця я до конца не разумеў, чаму мяне туды цягне і чаму я так хачу туды папасці. На жаль, адбылося так, што прыкладна, калі я быў у першым класе, у 2000 годзе у гэтай сям'і сталася трагедыя. Моя цёця, яна набыла свайму сыну кватэру, таму што ён вучыўся на праграміста ў тэхнічным універсітэце. І атрымалася так, што у яго быў свой камп'ютар на тыя часы, была свая кватэра, і яго аднакурснікі, яны займаліся грахом, яны дзесьці выпівалі, і яны напіліся да такога стану, што захацелі яшчэ больш, і яны шукалі, дзе знайсці гэтую дабаўку. І яны між сабою сказалі так, што давай пойдём да нашага аднакурсніка Дем'яна, яго звалі Дем'ян, і мы у яго знойдзем гэтыя грошы, і ён нам паможа, таму што ён багаты, ён мае кватэру, мае камп'ютар. А на 2000 год гэта было дастаткова сур'ёзна мець камп'ютар і кватэру, але яны не разумелі, што гэта все было набыта яго мамаю, і у яго не было гэтых вялікіх грошаў. І яны прыйшлі да яго кватэру і зрабілі так, што яны пазвалі яго на балкон, пачалі вымагаць у яго грошы, ён сказаў, што мяне няма ніякіх грошаў, і яны скінулі яго з 4-го альбо 5-го, не памятаю зараз, паверху, і ён загінуў. І, канешне, гэта была вялікая трагедыя для сям'і, трагедыя для цёці, і ёй стала цяжка займацца маім гадаваннем таксама маёй сястры і гадаваннем сваёй дачцы. І я хочу сказаць, што ў тыя часы у мяне за кошт таго, што я пражыў 4 гады ў дзецкім доме, у дзіцячым даму, то усе псіхолагі скажуць разам, што асноўны час, калі развіваецца дзіцёнак, асноўны час, калі прывіваюцца да яго нейкія асноўныя такія рысы і характару, і сямейнасці, і гэтак далей, это першых 4 гады. Першых 4 гады я не меў гэтай любові, не меў бацькоў, меў толькі гэтых выхавацелек. І таму, калі я прыехаў у Брэст, у мяне была праблема, што я не адчуваў адказнасці. Я, будучы малым дзіцёнкам, мог выйсці з дому, сесть у тралейбус і проста катацца па горадзе. Мяне шукалі часам да 11 вечара. Я прыходзіў вельмі позна, і заўсёды быў страх, што са мной нешта станецца. Это былі 2000-е гады. Былі розныя навіны, хадзілі, што робяць з дзецьмі. І заўсёды моя цёця, яна вельмі за мяне перажывала. Але я не разумеў гэтага, я не разумеў, што трэба вяртацца дамой. Мне не было адчуцця дому, не было адчуцця нейкай адказнасці. І таму, канешне, гэтая трагедыя і такое маё аднашэнне да сям'і, яно прывяло да таго, што цёця разам з роднымі, яны прынялі рашэнне, што аддадуць мяне ў дзіцячы дом. І тут пачалася мой наступны крок да такой вось шляху да Бога. Што цікава, мае цёці прапанавалі інтэрнат у Брэсце, але яна сказала, што гэта будзе вельмі блізка, каб не было такога, што я буду, магчыма, збегаць адтуль, вось, і падстаўляць настаўнікаў і выхавацеляў. Яна прасіла, каб мяне аддалі трошкі далей. І такім чынам я апынуўся ў Івацевіцкім раёне у вёскі Быцень. І
Бог зрабіў і так именно, што я папаў именно в той інтэрнат. Чаму, у чым быў цуд? Аказалось, што прямо насупраць інтэрнату стаіць праваслаўная царква. І калі я толькі папаў да інтэрнату, я падышоў да выхавацелькі і сказаў, што я хачу папасці ў гэтае памяшканне, я хачу туды трапіць. Я не разумеў, што гэта, я не разумеў, для чаго гэта, для чаго ёсць храм, хто такі Бог. Але мяне заўсёды чамусьці цягнула да храму. Толькі потым з часам я зразумеў, што якраз Бог паставіў свой подпіс, і ён выбраў мяне, каб я служыў для яго, таму мяне пастаянна была гэтая цяга да царквы. І гэтая выхавацелька, она была вельмі ўражана гэтым, таму што яна з'яўлялася пеўчай у хоры, і яна заўсёды прасіла дзяцей, каб яны прыйшлі ў храм, каб яны пайшлі разам з ёю. І дзеці заўсёды адмаўляліся, казалі, што ім скучна, што ім не цікава, а тут нейкі хлопец прыехаў і сам кажа, што я хачу папасці ў царкву. Канечне, яна вельмі ўзрушылася, і ў першую ж нядзелю мы разам з ёю пайшлі да царквы. Сказаць, што быў уражаны, гэта мала што сказаць. Я быў вельмі уражаны той атмасферай, в якую я папаў. Можна сказаць, што я чуў прысутнасць Бога, можна сказаць, што я перажыў нейкі культурную такую у сабе ператрус такі культурны. То, што я пабачыў белы храм вялікі, я адчуў запах ладану, я пабачыў прыгожыя шаты святара, да? Я пабачыў людзей, якія разам моляцца Богу. Я не разумеў, што адбываецца, але вот это разам вся атмасфера і Божая прысутнасць, іконы, гэта все разам яно на мяне вельмі моцна паўплывала. І, канешне, я сказаў выхавацелькі, што я хачу сюды прыходзіць. І так і адбылося, што кожную суботу і кожную нядзелю я быў у гэтай вясковай прыгожай царкве. І я прыняў хрост у 3 класе. Я сказаў, што я хачу прыняць хрост. Былі хросныя? Былі хросныя бацькі, была сям'я. Кожныя канікулы мяне забіралі да сябе ў сям'ю івацевічскія муж з жонкай, і вось іх дачка стала маёй хроснай, а мясцовы святар стаў маім хросным бацькам. А стасункі з вашою цёцю, бабулю, не захоўваліся ў гэты час? Бабуля, на жаль, памёрла амаль адразу, калі я прыехаў у Беларусь, таму я яе не памятаю, а стасункі з цёцяй, з сястрой, яны захоўваюцца, і я маю з імі сувязь да сённяшняга дня. Я калі слухала, як вы распавядаеце пра цёцю, зразумела, што ўсе гэтыя словы ідуць ад сэрца, яны ідуць з пашанай, з павагай да чалавека, які зрабіў шмат для таго, каб вас захаваць здаровым, жывым і вярнуць на Беларусь. Вось, але вы ж былі дзіцёнкам, калі ўсё гэта адбывалася. А ў які момант прыйшло гэта разуменне, што дарослы чалавек шмат зрабіў, нават калі не зусім справіўся з цяжкаю сітуацыяю? Або гэта так заўсёды было? Вось гэта пашана, павага, падзяка да сваёй цёці. Калі яна з'явілася? Гэта вельмі цікавае пытанне. Калі мяне прывезлі ў інтэрнат, як я казаў, што ў мяне не было гэтага адчування сям'і, не было адчування такога дамашняга ачагу, як кажуць, то я аднёсся да гэтай падзеі вельмі проста. Моя цёця кажа, ты адразу пабежаў гуляць в цацкі, ты адразу ж знайшоў сяброў, вось, і я проста з'ехала. Я оформила все документы и поехала. Вось. Я ніколі не меў обиды, потому что потым, калі уже пришло понимание, что я в интернате, что меня никто обратно не будет забирать, что мое жыццё тут продолжится до конца 11 классу, тады я пачаў осознавать, что я рабіў зло. Тады дзесьці, можа, у 4-5 класе прыйшло, трохі раней, можа, 3-4 клас прыйшло гэта такое разуменне, што чаму я не вёў сябе добра,
чаму я не рабіў нешта па-іншаму. Але тады, калі я гэта рабіў, тады не было гэтага адчування. Я просто хацеў гуляць. Я просто хацеў гуляць. Просто хацеў быць са сваімі сверстнікамі на вуліцы і вёў такі, можна сказаць, бродяжий образ жыцця. Таму не магу сказаць, што я мею абразу на цёцю. Я разумею, што яна і так зрабіла шмат і для мяне, і для маёй сястры, што яна выхавала ее до конца. Таму я заўсёды з удзячнасцю адносіўся да яе, хаця не заўсёды нам лёгка было у нашай гутарцы і ў нашых адносінах паміж сабою. Калі дазволіце, я продолжу пасля хросту, што адбывалася. Я прыняў асознана гэты хрост, мяне святар забраў да сябе да алтара, я быў там панамарём, вось, па каталіцкаму міністрантам быў каля святара, але хачу сказаць адну важную рэч, што калі я хадзіў у гэтую царкву, на жаль, атрымалася так, што ніхто не займаўся маім духовым такім воспитанием. Я ведаў усё ў храме, я ведаў, дзе што стаіць, калі трэба падаць кадзіла, калі трэба пацалаваць руку святару, калі трэба дзе пакланіцца, дзе перахрысціцца. Я ведаў святы, ведаў усё, але не ведаў самага галоўнага. Мне ніхто не расказваў пра гэтага Бога, якому я кланяюся. І я вельмі памятаю ікону, якая вісела у цэнтральная ікона ў храме, і это была ікона Ісуса Хрыста. І я заўсёды кланяўся ёй, але да канца і так і не ведаў, што я кланяюсь Богу. Вось, я адчуваў, што гэта маё, я адчуваў, што гэта тое там, дзе я маю быць, але да канца не разумеў, што гэта такое. На жаль, так сталася, што я не ведаў Бога. Але Бог гэта все бачыў, і я хочу сказаць, што гэты момант майго жыцця ў праваслаўнай царкве навучыў мяне сталасці, навучыў мяне пастаянна быць на імшы, пастаянна быць на літургіі, не прапускаць, таму што я ніколі не прапускаў літургію. І калі, помню, атрымалася так, што дзеці вельмі моцна шумелі у інтэрнаце, і нам всем забаранілі ў нядзелю дзесьці гуляць, і то мне забаранілі хадзіць у царкву. Я помню, як я плакаў, вось, і казаў, чаму я не магу папасці ў царкву. Так мне хацелася туды папасці ў гэтую царкву. І вось такім чынам я хадзіў да гэтай царквы, і так сталася, што прыкладна ў 5 класе я патрапіў да Італіі. І там я знаходзіўся у сям'і, месяц жыў, і яны былі каталікамі. І тут я пабачыў, што ёсць яшчэ іншая царква, ёсць каталіцкая царква. Канешне, да канца я не разумеў, у чым розніца. Я нават часам казаў, што я не пайду ў касцёл, бо я праваслаўны. Вось, это было так па-дзіцячы, трошкі наіўна, але ўсё роўна мне прыходзілася ісці ў касцёл разам з гэтай сям'ёю. І вось за гэты месяц я пабачыў другую краіну, пабачыў другі менталітэт, пабачыў, што ёсць другая царква. І таксама гэта на мне пакінула сваё ўражанне. І тут далей пачаў працаваць Бог. Так атрымалася, што пасля Італіі яшчэ заставалася 2 месяца лета, і всіх дзяцей разбіралі, каго ў летнік нейкі дзіцячы, кагосьці ў сям'ю, а пра мяне забыліся. Ну, ось так атрымалася, што дзесьці забыліся і мяне нікуды не распределілі. І толькі калі я ўжо павярнуўся да інтэрнату, мы все разам прыляцелі на самалёце, прыехалі да інтэрнату, всех распределяют і кажуць, а мы забылі пра Ціграна. І адразу яны ж селі на тэлефон і пачалі абзваніваць сем'і, якія ўжо взялі дзяцей, каб взялі яшчэ аднаго. І многія адказваліся, казалі, мы не можам. Але адна пратэстанцкая сям'я з Бярозы, яна сказала, добра, мы гатовы яго забраць. Толькі прывязіце нам яго. І такім чынам я папаў на 2 месяцы у пратэстанцкую сям'ю пастара, вось, у Бярозаўскім раёне. І была смешная сітуацыя, калі я толькі прыехаў да іх дадому, зайшоў у хату і пабачыў, што вісіць календарык.
А да нас у інтэрнат таксама прыязджалі пратэстанты, баптысты і дарылі розныя падарункі, таксама гэтыя календары. І я зразумеў, што я папаў да баптыстаў. І я, заходзячы ў дом, сказаў адразу: а вы што, баптысты? Яны кажуць: так, мы веруючыя. І я тут падумаў: ну, я папаў. Але выхаду ўжо не было. Думаю, ну, прыйдзецца неяк жыць. Вось. І у першую ж нядзелю яны сказалі: мы паедзем у царкву. Я быў вельмі здзіўлены, думаю, у іх царква нават ёсць, ну і прадстаўляў, што мы в нейкі храм паедзем. А это была звычайная вясковая царква ў звычайным вясковым доміку. Збіраліся веруючыя людзі, спявалі песні, чыталі Біблію. На мяне гэта таксама зрабіла сваё ўражанне. І 2 месяцы я ездзіў на гэтыя пратэстанцкія службы, слухаў Біблію, мне шмат расказалі пра Бога. Можна сказаць, што гэтых 2 месяца я пазнаў больш, чым я пазнаў у праваслаўнай царкве. І Бог рабіў сваю працу далей. У іх, у сям'і быў сын младшы, і мы з ім вельмі пасябраваліся. Я ўжо меў такі ўзрост, уже 5 клас, ён быў трохі старэйшы за мяне. Мы разам займаліся, у нас быў такі мапед в доме, мы разам яго чынілі, разам на ім каталіся, разам хадзілі на возера купацца. Аднім словам, мы вельмі моцна з ім пасябравалі. І калі ўжо прыходзіў канец жніўня, мы разумелі, што наступае час, калі мяне абратна дадуць в інтэрнат. Ён падышоў да прыёмных вот этих маіх бацькоў і кажа: а што далей? Вы ж яго аддадзіце абратна, таму што гэтая сям'я набрала дзяцей толькі на лета. Яна ўжо шмат год брала на летняе аздараўленне да сябе дадому і аддавала абратна на вучобу уже в інтэрнат. І яны кажуць: ну так, мы нікаго не ўсынаўляем, мы нікаго не берём да сябе. І ён сказаў, што вы зрабіце, што хаціце, але каб ён жыў далей у нас у сям'і. Вы прыдбалі брата? Я прыдбаў сабе брата. І яны, як веруючыя людзі, яны памаліліся і сказалі, што Бог адкрыў ім сэрцы, што трэба мяне браць. І які быў ще суд перад гэтым, што калі яны бралі дзяцей у сям'ю, то буквально, можа, за паўгады, за год да гэтага ім патэлефанавалі з районо, аддзел асветы, і сказалі: вось вы пастаянна берете дзяцей, можа бы вы прайшлі школу прыёмнага бацька. Яны кажуць: ну мы не збіраемся ўсынаўляць. Яны кажуць: ну нам для статыстыкі, а вам для таго, каб, можа, лепш ведаць, як займацца з гэтымі дзецьмі. І яны, ну, не ведаючы таго, што прыйдзецца браць дзіцёнка ў сям'ю, прайшлі гэтую школу, і буквально праз год, праз паўгады яны взялі мяне да сябе ў сям'ю. І вось такім чынам я папаў ужо ў пратэстанцкую царкву. Колькі гадоў вы там у іх выхоўваліся ў сям'і і колькі гадоў вы былі пратэстантам? Да, атрымліваецца, што з 2 па 5 клас я быў у інтэрнаце, хадзіў у праваслаўную царкву, вось, быў ахрышчаны, і ўжо з 5 класа па 11 я выхоўваўся ў пратэстанцкай сям'і. І тут пачаўся мой шлях да каталіцкай царквы. Таму што калі людзі ведаюць, што я каталік, яны вельмі здзіўляюцца, як можна было пасля праваслаўя і пасля пратэстантызму, якім чынам я стаў каталіком. Да. Вось калі я рос у гэтай сям'і, была вельмі добрая сям'я, мы маліліся, я ездзіў на розныя пратэстанцкія канферэнцыі, удзельнічаў у розных летніках, я вёл вельмі актыўнае хрысціянскае жыццё. Прыкладна з 16 год я ўжо прапаведаваў у царкве. Карацей, было вельмі цікавае жыццё. Чаго не ставала? Да, і чаго не ставала. Але я разумеў, што ўсё добра, што я ведаю Бога, што я малюся, што я хожу ў пратэстанцкую царкву, але я разумеў, што не можа быць, што все церквы яны правільныя. Бо я побачыў, што ёсць каталіцкая царква, ёсць праваслаўная царква, ёсць пратэстанцкія церквы, і іх шмат, і не заўсёды яны між сабою сябруюць.
І я пачаў вывучаць, я любіў гісторыю, я ўвогуле па складу розуму гуманітарый, я любіў гісторыю, і я для сябе паставіў за мэту да 18 год выбраць сабе царкву, да якой бы я хадзіў бы ўсё жыццё. Таму што з дзяцінства я адчуваў сваё пакліканне у тым, каб служыць людзям, альбо ў пастарстве, альбо ў святарстве, як бы, якую царкву бы выбраў бы. І я начаў чытаць гісторыю хрысціянства. Я браў кніжкі ў пратэстантаў, браў кніжкі ў праваслаўных. І што цікава, у мяне ўсё прыводзіла да каталіцкай царквы. Я бачыў, што сапраўды толькі ў каталіцкай царкве ёсць тая паўната. Каталіцкая царква ніколі ні ад каго не аддзялялася, што это толькі ад каталіцкай царквы аддзяляліся іншыя цэрквы і гэтак далей. Я бачыў адзінства каталіцкай царквы, адзінства ў вучэнні, бачыў адзінства у тым, што ёсць галоўны біскуп, да, папа рымскі, структуру бачыў добрую. І я не хацеў гэта прымаць, таму што скажу, што у пратэстантаў было вельмі цікава. А я чалавек адкрыты, чалавек, які любіць, скажем так, быць з людзьмі разам, да? І я не думаў, што я хачу быць каталіком. Але ўсё ж такі я смірыўся пад сваё разуменне, што я прыйшоў да таго, што каталіцкая царква – гэта тая царква, якая мае быць маёй царквой. І я прыехаў у Бярозу да касцёла, а у Бярозе ў касцёле знаходзяцца айцы палатыны. Я пазваніў у дзверы плябаніі, адкрыў ксёндз Станіслав Вашкевіч і спытаў, што ты хочаш. І я расказаў яму сваю гісторыю, ён быў вельмі ўражаны. І ён сказаў, што я яму за гэта вельмі ўдзячны. Ён сказаў, што так як ты жывеш у вёсцы, не можаш прыходзіць на катэхезы, якія праходзяць у нас агульныя такія для дзяцей, у цябе ёсць свой час, калі ты можаш прыязджаць, я буду табе прысвячаць свой час, калі ты можаш, ты мне тэлефануй і будзем разам займацца. І вось прыкладна каля году я ездзіў да касцёла, і ксёндз Станіслав займаўся адзін на адзін са мною катэхізацыяю. Я прайшоў у Бярозе поўнасцю катэхізацыю, але яшчэ не прыняў каталіцкую царкву, таму што гэтыя сувязі сяброўскія, яны былі вельмі моцныя з пратэстантамі. І калі я скончыў школу, я паступіў да універсітэту Пушкіна на гістарычны факультэт, і там завярцелася, канешне, все ў пратэстанцкую сторону. Я трошкі забыўся пра касцёл. А калі ўсё ж такі да касцёла ўжо патрапілі? Да, да касцёла я патрапіў ужо, калі пераехаў у Мінск. Я забросіў вучобу ва універсітэце, таму што адносіўся да вучобы так трошкі рамантычна. Вось, мне не вельмі падабалася вучоба на гістарычным факультэце, і я пайшоў працаваць. Я працаваў у хрысціянскай кампаніі, потым мяне павысілі, і я паехаў ужо працаваць у Мінск. І ўжо ў Мінску, калі там не было сяброў пратэстантаў, калі я стаўся сам на сам, я зразумеў, што праз гэтую адзіноту Бог кліча мяне, щоб я все ж таки вярнуўся да таго, да чаго я прыходзіў, што мне патрэбна з'яднацца з касцёлам. Это ў колькі гадоў ўжо было? Это был 2014 год. 2014 год. Вось. І я прыйшоў у чырвоны касцёл, здаў экзамен па знанні катэхізму, вызнаў каталіцкую веру, і з гэтага часу я стаў каталіком. Але адразу хочу сказаць, што, канешне, я захаваў сяброўскія сувязі з пратэстантамі, да сих пор яны запрашаюць мяне служыць для іх, прапаведаваць, разам праводзім летнікі, сябруем з імі, і нават грэка-каталіцкімі веруючымі мы разам служым Богу. Вось, таму што мы не шукаем тое, што нас падзяляе, шукаем тое, што нас аб'ядноўвае, яднаем. Узгадалі палатынцаў. Вось наша размова ідзе праз больш за 3 гады пасля папярэдняй размовы на радыё Марыя. За гэты час быў вялікі такі перыяд фармацыі вашай. Не толькі вы дайшлі да каталіцкай царквы, вы яшчэ і скончылі семінарыю грэка-каталіцкую, так? Дзе яна знаходзіцца? Якім чынам вы туды патрапілі?
ізноў тут Бог заўсёды ўмешваецца ў жыццё чалавека. Як я казаў, што я хацеў быць святаром, я заўсёды марыў аб гэтым. І калі я пачаў хадзіць у чырвоны касцёл, я звярнуўся да святара, я не буду назваць яго імя, і сказаў, што у мяне ёсць такое жаданне, я жадаю быць каталіцкім святаром. Але святар, я думаю, што абапіраючыся на сваё разуменне, свой досвед, сказаў, што ты былы пратэстант, табе цяжка будзе быць нармальным каталіцкім святаром, таму пачакай, яшчэ трошкі пахадзі. І вось я працаваў у гэтай кампаніі, трошкі забросіў гэтую думку пра святарства і забросіў надоўга. І вось быў 2017 год, і я губляю працу і вяртаюся зноў да Брэста. І хаця я папрацаваў на адной кампаніі з 2013 па 2017 год, в адной кампаніі, гэта як бы не дрэнна. Я ўсё роўна не мог ніяк в Берасці знайсці сабе працу. Вось. І калі больш за 2 месяцы я не мог знайсці працу, я стаў, толькі тады я пачаў маліцца. Знаеце, мы людзі, мы часам пытаемся сваімі сіламі, а потым молімся. Просто забываем, што яшчэ ёсць Пан Бог і малітва. І калі я пачаў маліцца, прыйшло такое разуменне ў сэрцы, што Бог, што тое, што я не магу знайсці працу, значит, Бог гатуе для мяне нешта сваё. І я не ведаў, што гэта сваё. Я сказаў: Бог, рабі тое, што ты хочаш са мною. Калі праца, калі некае служэнне, то служэнне. І атрымалася так, што у нашай грэка-каталіцкай парафіі у Берасці, а я скажу, што да гэтага я не хадзіў да грэка-каталікоў, я хадзіў да касцёла, хаця мне бліжэй была літургія ўсходняя, і толькі ў Берасці я пазнаёміўся з грэка-каталікамі. Мяне запрасілі ў грэка-каталіцкую парафію на парафіяльнае свята, і туды на парафіяльнае свята прыехаў архімандрыт Сергей, які з'яўляецца апостальскім адміністратарам для беларускіх грэка-католікаў. Вось. І ён мае такі дар, што ён бачыць, хто не ідзе да святой камуніі, хто не ідзе да прычасця. Вось. І ён заўсёды стараецца да гэтых людзей падысці, спытацца, чаму вы не былі ў камуніі, можа, вы хаце памаліцца, паспавядацца. І вось ён пабачыў, што я не ішоў да камуніі у той дзень чамусьці, і ён падышоў да мяне, мы разам памаліліся, паспавядаліся, і ён кажа: я адчуваю ў сваім сэрцы, што Бог кліча цябе да святарства. Ён увогуле не ведаў, хто я, адкуль я, ён не ведаў мой лёс, нічога не ведаў. Ён сказаў, што я адчуваю гэта. І я яму расказаў пра сваё жыццё, расказаў свой лёс, ён быў вельмі здзіўлены, і ён сказаў, што тое, што сказаў табе гэты святар, гэта, кажа, трошкі неправільна. І я хацеў бы з нашымі слухачамі падзяліцца вельмі важнай думкай. І ён сказаў так, што добры каталіцкі святар – это той святар, які, як праваслаўны чалавек, любіць свой абряд, любіць сваю службу, альбо это імша, альбо это усходняя літургія. Мазгамі ён пратэстант, то есть значыцца, што ён любіць вельмі Біблію, ён яе чытае, ён яе глубоко ведае, тому што ў пратэстанту мы можам вучыцца, як чытаць Біблію, да? А сваім целам, да, і сваёй сутнасцю ён адносіцца да адзінай каталіцкай царквы. Таму, кажа, той шлях, які ты прайшоў, гэта не мінус, гэта, наоборот, кажа, плюс, што ты полюбіў усходні абрад, ты пазнаў Бога жывога праз пратэстантаў, таму што часам у касцёле не хапае вот этого жывога да пазнання Бога. Часам ёсць людзі рэлігійныя, але глыбіні не хапае, да, якая ёсць, магчыма, у пратэстантаў. Але ў іх няма еўхарысты, да, а мы маем еўхарыстыю, самае галоўнае. І кажа, і ты адносішся да адзінай каталіцкай царквы, таму, кажа, ты вельмі добры варыянт для таго, каб пайсці вучыцца ў семінарыю. І такім чынам я паступіў у 17 годзе ў Івана-Франкоўскую духоўную семінарыю ва ўкраіне, яе скончыў, вось, і потым стала пытанне, у якім чынам мне служыць, ці быць святаром жанатым, ці ахвяраваць сябе ў стане цэлібату, альбо манаства. І я выбраў, што я хачу поўнасцю сваё жыццё, як я, в прынцыпе, і заўсёды жадаў, прысвяціць Богу у стане манаства. І мы пачалі выбіраць розныя ордэны. Я папробаваў пабыць в адным ордэне, в другім, але мы астанавіліся на
палатынах, скажем так, Это ад чаго зараз мы за гэты павярнуліся. перыяд, так, за Мгм. гэты перыяд жыццё так павярнулася, што на цяперашні момант, ужо пасля таго, як вы скончылі семінарыю ва ўкраіне, пасля таго, як пра вас нават надрукавалі кніжку пра ваш лёс. Так? Так, в Украіне выйшла в кніга. Украіне. Вы вярнуліся на Беларусь, і зараз пан Бог прывёў вас да палатынцаў, якія першымі менавіта ў каталіцкай фармацыі вас прынялі. Як гэтае рашэнне прыйшло? Як я казаў, я шукаў, канешне, спачатку я чамусьці ўвогуле не думаў пра палатынцаў, потому што былі думкі быць у такім ордэне сапраўдным, манаскім, як францішкане, там, капуцыны ці кармеліты. Вялікім маеце на ўвазе, да? Да, таксама у ордэн. такім дрэўнім ордэне. Вось. І я спрабаваў, але Бог рабіў усё так, што штосьці не атрымлівалася, адно, другое. Вось. І аднойчы проста я хадзіў разам з палатынцамі у пілігрымкі Бяроза Лагішын, і аднойчы проста да мяне дайшло, а чаму я ўвогуле бегаю па свеце, нешта шукаю, калі Бог прывёў мяне да сябе праз гэтую супольнасць, таму што гэта не ордэн да канца, да? Это супольнасць святароў, скажем так. Да? Чаму я праз братоў палатынаў не магу служыць, да? Вось. І зараз все добра складваецца, мяне прынялі на пастулат, і дай Бог, каб ўсё добра атрымалася, і ўжо са жніўня я буду знаходзіцца на фармацыі ў айцоў палатынаў. І за гэта запрашаем, дарэчы, маліцца, бо новыя святары патрэбны ўсёй нашай Беларусі. І спадзяёмся, у вас усё атрымаецца. Але яшчэ адна падзея адбылася з вамі за гэты перыяд. Вы пабывалі ў гэтым годзе, вось літаральна пару месяцаў таму у Арменіі, на той зямлі, дзе вы нарадзіліся. Так. Трошку раскажыце нам пра гэта. Я заўсёды мару, канешне, пабыць на сваёй радзіме. Калі я працаваў, то не было часу, хаця і былі фінансы, але неяк так адкладвалася. Потым, калі пайшоў семінарыю, канешне, ўжо не было магчымасці паехаць у Арменію. І так все адкладвалася, таму што за гэты час я ні разу не быў в Арменіі, як мяне адтуль забралі. Вось. Але Бог меў свой час на ўсё, і праз маіх сяброў пратэстантаў яны маюць місію ў Арменіі, у іх місія ў тым, што яны адведваюць маленькія прыходы у гарах, вось, дзе людзі не маюць слова Божага, дзе людзі не маюць цэркваў вялікіх, там вельмі цяжка туды нават дабрацца, калі пойдзе дождж, туды ўвогуле немагчыма дабрацца. І вось яны адведваюць такія маленькія цэрквы. Яны аднойчы запрасілі мяне, каб я паехаў разам з імі, для таго, каб, па-першае, канешне, пабачыць Арменію, пабыць там, знайсці нейкія свае карані. Вось. А па-другое, каб разам з імі паслужыць, расказаць сваё сведчанне, вось, паслужыць гэтым людзям сваёй гісторыяй. Вось. І так атрымалася, што вось гэтай весной я трапіў у Арменію на цэлы месяц. Бог так падарыў такую магчымасць. Мы жылі пры пратэстанцкай царкве, ездзілі ў горы, служыць гэтым людзям, сустракаліся з рознымі сем'ямі. Канешне, я заняўся пытаннем пошуку майго бацькі, маёй маці, таму што бацьку ніхто не ведаў. На жаль, бацьку я не знайшоў, альбо на шчасце, таму што мы маліліся з маімі братамі, пратэстантамі, і Бог даў такое разуменне, што, магчыма, Бог закрывае гэты шлях, таму што, магчыма, у чалавека ёсць свая сям'я, ёсць свой лёс, і, магчыма, Бог не хоча, каб тая сям'я, яна таксама, магчыма, ад гэтага неяк, пацярпела, таму што невядома, як бы скончылась бы гэта сустрэча з маім бацькам. Мая маці, на жаль, у 2005 годзе памёрла там, знаходзішся ў Ереване. Вось, і я змог знайсці сведчанне аб смерці, вось, і змог пабыць на тых могілках, дзе яна знаходзіцца. Вось. Але гэтая паездка, яна мела для мяне такое духовае ўражанне. Я як закрыў нейкі такі свой пункт у жыцці, што я пабыў на сваёй радзіме, і не проста пабыў як турыст, а пабыў як іменно Божы такі служка, які там маліўся за людзей, які служыў людзям, які нёс Евангелі людзям.
і гэта была перамогай, я думаю, такой перамогай в духовным свеце на тым, што д'ябал, магчыма, таксама меў свае планы на маё жыццё, але ў яго гэта не ўдалося, і я павярнуўся ў Арменію уже будучы такім, ну, знаеце, чалавекам Божым. Вось. І я дзякую за гэта Богу, за гэтую магчымасць. Мы чулі, што ў вашым жыцці была незвычайная гісторыя ацалення. Такое дзеянне Бога намацальнае, акрамя ўсіх тых цудаў, якія ён рабіў, яшчэ быў і такі цуд. Я думаю, што ў жыцці кожнага веруючага чалавека, які сапраўды верыць, а не проста жыве рэлігійным жыццём, часам прыходзіць час расчаравання. Аднойчы і ў маё жыццё прыйшоў такі час, калі прыкладна ў 9 класе я адчуў вельмі моцныя болі ў пазваночніку. Так як моя сям'я прыёмна была пратэстанцкая, веруючая, мы кожны вечар станавіліся на калені маліцца, і прыйшоў час, калі я не мог ставаць з кален. Вельмі былі моцныя болі, мы паехалі да дактароў, спачатку ў Бярозу, яны сказалі, все добра, мы год пражылі, што все добра, і болі яшчэ больш увелічваліся, і паехалі ў Берасці. У абласной бальніцы нам сказалі, што все вельмі дрэнна, вам трэба ехаць у Мінск. У Мінску нам паставілі дыягназ кіфоз, вось, і вельмі вялікі градус наклона, больш за 50 градусаў наклону. Мне выпісалі каарсет, які выглядае як бронежылет. Летом в нем жарко, зимой в нем прохладно, и он выпрямляе спину, и, як сказали доктары, он сколько не выпрямляе, сколько не дае развиваться хваробе далей. Потому что, калі б я не носил бы корсет, 30 годам я уже был бы згорблены вельмі моцна. І ў гэты час прыйшло такое расчараванне. Я сказаў, Бог, а ці не мала маім жыцці было розных такіх приключений, да? І в Армении, в Беларусі, і столькі сем'яў, і туды, і сюды. Вось. І я веру ў Бога, я не то, што перастаў яго верыць, але я меў такую абіду на Бога. Папракаў яго. Я папракаў яго. І 10 каля года я насіў гэты карсет, перастаў жыць малітоўным жыццём, абідзіўся на Бога, хаця прыходзіў на службы проста слухаў пропаведзі, спяваў гэтыя песні пратэстанцкія, але быў абіжаны. І летам я папаў у хрысціянскі такі летнік, вось, на острове, на рацэ Нёман, прям на острове быў летнік, і аднойчы туды прыехаў проста Божы чалавек, пастар, які проста казаў пропаведь, і ў гэтай пропаведзі ён не прапаведаваў пра ацаленне, ён прачытаў месца, што Ісус, ходзячы там па нейкай земле ізраільскай, там па нейкай частцы, ацаляў усіх. І я так схапіўся за гэтае слово, што ён ацаляў усіх. Таму што часам напісана, што кагосьці ацаляў па веры, кагосьці ацаляў, хто дакрануўся, а напісана тут было усіх. І я сказал, Господи, калі ты ацаляеш усіх, простымі словамі, як дзіцёнак да бацькі, сказаў, Господи, калі ты ацаляеш усіх, ацалі, калі ласка, і мяне. І ведаеце, я розныя гісторыі чуў пра ацаленне, і праз мяне, як, знаеце, як ток прайшоў, як молния такая. І я чуў, што мне трэба здымаць гэты карсет. Я зняў карсет, прывёз его дадому. Маці прыёмная была здзіўлена, таму што заплацілі вялікія грошы за яго. І яна сказала, ну, это твоё рашэнне. Мы паехалі в Мінск, в інстытут травматологіі ортопедіі, зрабілі здымкі, і больш чым на 20 градусаў было вось гэтае ацаленне. Мне перасталі баліць ногі, перастала баліць галава, таму што это все давала на гіпертанію давала. Вельмі моцна ногі балелі. Цяпер я хожу кожнае лета по 5-6 пілігрымак. Мне не баліць ні спіна, ні ногі, ні галава. Вось, то Бог такім чынам ацаліў мяне. Таму я жадаю всім радыёслухачам, якія, магчыма, маюць нейкую абіду на Бога, маюць нейкія пытанні да Бога, заўсёды проста з ім размаўляць. Божа, чаму так адбываецца ў маім жыцці? Зрабі штосьці з гэтым. Ніколі не маўчаць. Бог чакае, калі мы прыйдзем да яго са шчырым сэрцам і звернемся да яго як да бацькі, а не проста як да нейкага Бога, які недасяжны. Пра што сёння марыць Цігран Латышаў? Можа, будзе звучаць вельмі пафасна, але моя малітва заўсёды пра тое, каб воля Божья была ў маім жыцці.
Таму што марыць можна шмат аб чым, да, і аб добрым доме, аб добрай машыне і аб добрым жыцці, але бачачы сваё жыццё, я заўсёды кажу: Божа, лепш як ты ніхто не зробіць. Таму хтосьці можа сказаць, што вось ты да сих пор не святар, там ты ўжо скончыў 3 гады семінарыю, але я бачу, як Бог за гэтыя 3 гады шмат са мною працаваў, што я дзесьці яшчэ быў не гатовы. Ён шмат паслужыў другім людзям праз мяне, як бы не змог бы паслужыць, калі бы быў бы святаром, меў бы іншыя абавязкі. Таму я ведаю, што ў Бога свае часы, свае планы на кожнага чалавека. Таму моя мара — это каб воля Божья была ў маім жыцці. Дзякуй, вялікі Цігран, за Дзякуй вашу вам. адкрытасць, за ваше паўсюднае служэнне сваім лёсам, сваім прыкладам веры, сваім словам людзям, з якімі вы сутыкаецеся. Дзякуй, што сёння знайшлі час нарэшце даехаць, завітаць у нашу студыю і падзяліцца сваім справамі Божай міласэрнасці ў вашым жыцці. Дзякуй вялікі за такую магчымасць паслужыць людзям праз гэтае сведчанне. Пахвалены Езус Христос. Навекі вечныя. Амен. Дотык Божай міласэрнасці. Жыццё, сведчанні, вера.